Ачышчальныя гукі царкоўных званоў, як заклік да набажэнстваў ці асабліва іх урачыстасці. Ва ўсе часы гэтыя званы з'яўляліся не толькі абвяшчэннем пра служэнне ў царкве, але і сведкам радасці, суму і асаблівай святасці народа. Сёння бадай няшмат такіх населеных пунктаў у Беларусі, дзе б не гучалі пералівістыя і сакральныя чароўныя гукі царкоўных званоў. Стагоддзямі чутныя яны і на Піншчыне. Пинский район представлен всеми традиционными религиозными конфессиями. У нас насчитывается 76 религиозных общин. 38 – это протестанты, 36 общин православные и 2 римско-католические общины. Естественно, в своей ежедневной постоянной деятельности исполком учитывает, будем говорить, религиозную составляющую населения. 36 праваслаўных храмаў, 36 месцаў асабліва жыватворнай прысутнасці Бога, а значыць і месцаў для сустрэчы з ім чалавека. І падчас радасці і ў перыяд выпрабаванняў спяшаюцца праваслаўныя вернікі Піншчыны на ўрачыста ўзнёслыя спатканні са святасцю. Драўляныя і мураваныя, уражваючы сваёй веліччу і зусім невялікія. Кожная з іх яднае паміж сабой звычайнага чалавека з боскай святасцю. З далёкага 12 стагоддзя існавала на Піншчыне знакамітая царква Палесся, Купяціцкая царква Мікалая Цудатворца, пабудаваная ў памяць аб выратаванні жыхароў вёскі ад моравай язвы. Святыня больш за ўсё вядомая сёння гісторыяй свайго стварэння. Згодна з дакументамі, дзесьці тут, недалёка ад вёскі, існавалі старажытныя могілкі пад назвай Манастыршчына. Агароджанае з усіх бакоў насыпным валам, гэта месца з'яўлення ў 1182 годзе Купяціцкай іконы Божай Маці. Явилась она таким образом. Девочка лет 7 по имени Анна пасла скот и внезапно на дереве увидела какое-то сияние. Когда она подошла поближе, она увидела, что это сияние исходит из креста, на котором изображена Пресвятая Богородица с Богомладенцем Иисусом Христом у рост. По бокам креста родители Пресвятой Богородицы Яким и Анна, и на верхней части креста святитель Николай Чудотворец Мерликийский. На гэтым месцы пазней быў пабудаваны свята-ўвядзенскі мужчынскі манастыр. Саму ж ікону на пачатку 18 стагоддзя праваслаўныя вернікі перанеслі ў Кіева-Сафійскі кафедральны сабор. І ўзвышаецца ў вёсцы сёння ўжо адносна маладая, узведзеная ў 1892 годзе свята-мікалаеўская Купяціцкая царква, дзе і захоўваецца дакладная копія святыні. Што тычыцца самой старажытнай іконы, дык у часы ліхалеццяў яна знікла з Кіеўскага сабора. Яе месцазнаходжанне дагэтуль невядома. Нам остается только молиться, молиться и еще раз молиться. И если наши молитвы будут исходить из глубины души, от всего сердца, то Пресвятой Богородице и нашему Господу Иисусу Христу, которым все возможно, возможно то, что Пресвятая Богородица вернется на первое место явления нашей Купяцкой иконы Божьей Матери. Спрыяць духоўнаму аднаўленню чалавека, а таксама імкнуцца выхаваць маладое пакаленне ў любові да Бога задача і адной з самых маладых цэркваў Піншчыны – Валішчынскай Свята-Успенскай. Заняткі ў нядзельнай школе для мясцовых дзяцей, удзел іх у галоўных царкоўных святкаваннях – гэта тое невялікае, але важнае, без якога не бачаць дня сённяшняга ні дарослыя, ні самі дзеці. Мне нравится тут. Интересно. Очень интересно узнавать про Бога. В храм я хожу с того времени, как сразу построилась церковь, то есть первое богослужение. Я зашел в этот храм, и мне очень сильно тут понравилось. Теперь я в храме выполняю функцию звонаря и помогаю нашему батюшке, отцу Василию. Мы очень рады, что в нашем агрогородке построен храм Успения Пресвятой Богородицы. У нас появилась хорошая возможность посещать праздничное богослужение, воскресное богослужение. Храм для каждого христианина является очень важным местом и созидается для того, чтобы приводить людей к Царству Небесному, где человек смог бы не только почувствовать Христа, но и подружиться со Христом, чтобы Христос наполнил собой всего человека. Это важнейшее и наиглавнейшее для нас.
І ўсё ж выхаванне духоўна багатай і усебакова развітай асобы немагчыма без пазнання культурнай спадчыны. Толькі умела звязваючы мінулае і сучаснасць, злучаючы патэнцыял бацькоў і педагогаў, магчыма выхаваць дастойнага грамадзяніна-патрыёта, руплівага працаўніка, клапатлівага сем'яніна, творчую і духоўна багатую асобу. Песні, абрады, традыцыі, промыслы. Яшчэ і сёння гучаць на Палессі ўзнёсла загадкавыя калядныя песні. Старанна захоўваецца тая сакральнасць, якая яшчэ учора была цесна ўплецена ў звычайнае жыццё палешука. Тётка, дядько, не скупися! Давай сало, колбасу, щоб ячмінь у тебе народився, щоб нажали ви много жита і вся хата була сита. Ой, спасибо вам. Падзякаваць кожнага калядоўшчыка, пачаставаць, каб і ў наступны год яны не мінулі хаты. Бо ж, як вядома, асноўны сэнс каляднага абраду цалкам звязаны з сонцам, земляробствам, новым ураджаем, а значыць, з дабрабытам і шчасцем. Перш я вам куттю принесла, це як положено. Так і мама моя робила, так моя баба робила, кечику. О, хозяйка яка. Хозяйка, ну. Хозяйка хороша, да. Вона вам і ковбаси, і ковбаси вам несла. А як вядома, багаты стол прадугледжвае і шчодрую падзяку з боку калядоўшчыкаў. Велике спасибо вам за такий стол, за такий багатий стол. Значить, ми не зря прийшли в эту хату, який багатий стол. Ну, чим багатий, тим і радий, як кажуть. Що є, все на столі. Спасибо большое. Дякую вам. Дай Боже, коб ви мили, давали, дай за год дождали. Захаваць жыватворную крыніцу творчасці, прыгажосці, гармоніі, дабрыні. Гэтую справу цалкам можна назваць падвижніцкай, таму што толькі так будучым пакаленням перадаюцца здабыткі, узятыя з народных глыбінь і лепшых узораў як нацыянальнай, так і сусветнай культуры. Аднак багата Палессі не толькі на паслядоўнікаў фальклорных традыцый роднага краю, але і на тых, хто працягвае народныя традыцыі ў промыслах. Адчуваць дрэва, яго энергетыку, яго душу. Што можа быць прасцей, гаворыць майстар лозапляцення з дамашыцаў Дзмітрый Паўлючык. Некалі юнацкая цікавасць да пляцення з лазы звычайных кошыкаў захапіла да апантанасці, прымусіла на ўсё жыццё стаць палонным загадкавага лазянога царства. С одной стороны, знаете, как вот интересно, все-таки ремесло немножко стало забытое. Ну, это, я считаю, не очень хорошо, не очень правильно, потому что изобилие материала в нашем регионе, его очень много. На сегодняшний день это очень актуально, то есть связь времен, что было когда-то, и оно актуально сейчас. Вось ужо амаль 2 дзесяцігоддзі, як дамашыцкі майстар паяднаўся са справай, што стала амаль сэнсам яго жыцця. Прадметы мэблі, скрыначкі, палічкі і іншыя вырабы рэгулярна выходзяць з-пад умелых рук майстра. Кожны з этапаў справы мае свае сакрэты і патрабуе не толькі асаблівых ведаў, але і сілы. Кожная рэч, створаная майстрам, назаўсёды захоўвае цеплыню яго рук, яго энергетыку, дабрыню і любоў. Таму і спяшаецца дамашыцкі ўмелец на чарговую сустрэчу з матэрыялам, які тысячагоддзямі таму выкарыстоўваўся ў старажытным Рыме і ў Егіпце і на зямлі яго продкаў у звычайным побыце тубыльцаў. Разьба па дрэве, вышыўка, выцінанка, роспіс па шкле. Жыватворнай крыніцай, сапраўдным цэнтрам творчай натхнёнасці, дзе асвойваюць самыя розныя віды мастацтва палескія хлапчукі і дзяўчынкі, стаў Пінскі раённы дом рамёстваў, што размешчаны ў Аснежыцах. Колькі цікавых ідэй і прапаноў змяшчаецца ў галовах яго настаўнікаў, кожную з іх намагаюцца ўвасобіць яны разам са сваімі выхаванцамі. Я вышила кота с крестом, солнышко, собачку из черного кота. Мы здесь занимаемся и рисуем на стекле, и мне нравится это, когда я рисую, у меня все хорошо получается. Ремесло уходит, а хочется детям показать, что то, что делали наши раньше предки, они жили этим, они украшали свою одежду. Это было очень красиво, это был стиль их жизни. И вот для того, чтобы дети наши знали, что это было, как это было, они должны прочувствовать своими руками. Детки приходят на кружок, конечно же, с особым таким вот вдохновлением. Они готовы целый день здесь находиться, рисовать.
І хаця спецыялістаў высокага майстэрства са сцен пінскага раённага дома рамёстваў магчыма выпусцяць і не так шмат, аднак галоўную задачу яны выконваюць штодзённа. Не только дать детям знания, умения и навыки, а привить эстетический, художественный вкус, передать любовь к народному творчеству и к традиционным ремеслам, к нашей национальной культуре. Ва ўсе часы моцная духоўная складаючая і багатая культурная спадчына адрознівалі жыхароў Піншыны. Што ж тычыцца мінулага года, які быў аб'яўлены годам культуры, то на Піншыне ён прайшоў досыць ярка і насычана. Так, шэраг народных калектываў і артыстаў раёна прынялі ўдзел у розных міжнародных фестывалях і форумах. Два калектывы ў чарговы раз пацвердзілі свае высокія ганаровыя званні. Падзеяй года стала і адкрыццё цэнтра традыцыйнай культуры і побыту спадчына Палесся. Ён стаў не толькі установай, дзе багацце палескай самабытнай спадчыны захоўваецца, тут яно яшчэ і адаптуецца да умоў сучаснасці. Культурные традиции и культура в целом всегда будет одним из приоритетных направлений в нашей работе и будет всегда поддерживаться властью и также развиваться, чтобы наши дети не забыли свои корни. Культура, традыцыі, духоўнасць. Менавіта з іх пачынаецца разуменне сутнасці народа. Пачынаецца тое, што прынята называць патрыятызмам. І пакуль гучыць песня, пакуль звеняць званы над гарадамі і сёламі, датуль і будуць жыць тры галоўныя апоры існасці чалавецтва.